7 сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Хвала Христу! Вітаем вас на Радыё Марыя. Сёння ў нашай студыі аўтара праграмы ксёндз-канонік Юрый Санько, пробач парафіі Святой Тройцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. А пытанні сёння буду задаваць я, Надзея Бука. І сёння тэма нашай праграмы – гэта сакрамент намашчэння хворых. Вітаем вас, хвала Христу, ксёндз Юрый. Хвала Христу, вітаю вас, паважаныя радыё і відэагледачы нашай ужо такой традыцыйнай сустрэчы. Да, я дзякую за адваротную сувязь і спадзяюся, што нашыя катэхезы, такія размовы дапамагаюць таксама вам крыху па-іншаму, можа не так фармальна, але больш так з жыццёвага вопыту паглядзець на тыя альбо іншыя сакраменты і іх можа па-іншаму да іх пачаць ставіцца альбо перажываць. Дзякуй таксама за тыя пытанні, што дасылаеце ў нашу праграму. Вялікі дзякуй, і на некаторыя з іх ужо сёння адкажа ксёндз Юрый. І вось першае пытанне – гэта хто і калі можа прыняць сакрамент намашчэння хворых? Сакрамент намашчэння хворых, назва сакраменту, яна, улічваючы гісторыю касцёла 2000 гадоў, яна такая даволі новая, таму што гэтая назва з'явілася толькі на другім Ватыканскім саборы, які праходзіў у 1963-65 гадах. І з'явілася назва намашчэння хворых. Да гэтага часу называўся гэты сакрамент апошняе намашчэнне, і таму з гэтым звязаны такое стаўленне, асабліва ў старэйшага пакалення, якія памяталі яшчэ ад сваіх бацькоў, што апошняе намашчэнне – гэта ўсё намашчэнне, пасля якога трэба ўжо збірацца і паміраць. Насамрэч не. Сакрамент намашчэння хворых – гэта сакрамент, які павінен нас падтрымаць у час хваробы, падтрымаць нас у час тых нашых жыццёвых выпрабаванняў, якія зараз мы маем і якія звязаныя са станам нашага здароўя. Таксама тлумачыць нам, калі мы разважаем над Святым Пісаннем, і святы Якуб у апостольскім лісце сваім кажа: «За нядужу хтосьці з вас, паклічце прэзбітараў касцёла, і няхай памоляцца над ім і памажуць яго алеем у імя панскае, і малітва веры вылечыць хворага, і пан падыме яго, і калі ён грахі ўчыніў, будуць знятыя з яго». Нават з гэтага ўрыўку мы ўжо бачым, што гэта сакрамент, які ўдзяляецца не толькі перад самай смерцю, як апошняе намашчэнне. Гэта сакрамент, які ўдзяляецца людзям, якія захварэлі. Людзі, якія знаходзяцца ў старэйшым узросце, людзі, якія маюць сур'ёзную аперацыю альбо выпрабаванні, нават часам прыносяць дзетак таксама, каб іх намасцілі, таму што якаясь сур'ёзная аперацыя. Стане такім цяжкім. Да, стане цяжкім. Таму это сакрамент, які адкрывае нам, паказвае касцёл, які заўсёды з тымі, хто церпіць, каб касцёл, які падтрымлівае. А як падрыхтавацца да гэтага сакраменту? Сакрамент намашчэння, ён заўсёды спалучаны таксама з сакраментам споведзі, сакраментам пакуты і паяднання. Калі чалавек у стане, напрыклад, мае свядомасць, і ён можа паспавядацца, таму што вельмі часта даводзіцца прыязджаць, напрыклад, у рэанімацыю, калі чалавек знаходзіцца ў коме, і яго намашчваеш, тады умоўная абсалюцыя ўдзяляецца, адпушчэнне грахоў, просьба, малітва такая, каб Бог прабачыў грахі, калі якіясьці ўчыніў. А так чалавек рыхтуецца перш за ўсё да сакраменту споведзі, пакуты і паяднання, і пазней адбываецца ўжо сам абрад, калі святар прыязджае, заўсёды пытаецца у родных і блізкіх, ці зможа прыступіць да камуніі. Святар адразу прывозіць святак, сразу спавядае, пазней адбываецца намашчэнне і удзяляе святую камунію. Гэта такая духоўная падтрымка. Калі таксама святар стараецца, асабліва падчас споведзі, паразмаўляць з вернікам, усвядоміць яму, што гэтае цярпенне
ён таксама можа ахвяраваць за сваіх блізкіх. І тады чалавек зусім па-іншаму перажывае хваробу. Для яго гэта не якаясьці, ну, як многія думаюць, якісьці праклён, да? А гэта не, гэта тое выпрабаванне, якое дапамагае яму ўзмацніцца ў веры, але таксама праз гэтае выпрабаванне чалавек можа падтрымаць сваіх родных, сваіх блізкіх. Скажыце, а якія скуткі гэтага, ну, вось сакраменту, якія плады? Насамрэч, ну, трэба прызнацца, што ўсё ж вось гэтыя 70 гадоў ваюючага атэізма вырвалі з людской свядомасці увогуле перажывання і быцця з чалавекам, які хварэе, асабліва цяжкія хваробы. І вельмі часта мы не ўмеем суперажываць, мы не ўмеем падтрымаць чалавека. Чалавек, які кажа, што ў мяне рак, ён ўсё, для родных это чалавек, якому засталося ўжо жыць там, ну, не шмат, да, і ўжо рыхтуюцца, хаця ты разумееш, што, ну, гэта не канец жыцця, гэта можа толькі пачатак свядомага жыцця, калі чалавек разумее, што мае хваробу, што ён павінен змагацца, што ён павінен перамяніць сваё жыццё, кардынальна змяніць. І сапраўды вельмі часта ў такія моманты вось намашчэння хворых, яно дапамагае чалавеку усвядоміць сэнс жыцця, вартасць жыцця. І гэта сапраўды такая незвычайная падтрымка для верніка. Таксама гэта цудоўнае сведчанне і момант, калі святар можа падзякаваць блізкім. Таму што, прыязджаючы да хворага, ты бачыш, у якіх умовах ён знаходзіцца, на якіх умовах, у якім ложку знаходзіцца. І, канешне, тады я заўсёды, як святарства, заўсёды стараюся, ну, падзякаваць дзецям альбо родзічам, якія, напрыклад, даглядаюць свайго старэйшага, ну, бацьку, маму, бабулю, таму што гэта вельмі важна і для іх, каб яны... Таму што яны таксама змучаныя, асабліва калі чалавек лежачы хворы, яны таксама змучаныя вось гэтай хваробай. І для іх гэта таксама вялікая падтрымка. І вось гэта тыя скуткі, якія чалавек атрымоўвае акрамя духоўных, і таксама вось гэтая падтрымка, гэта яднанне людзей і падтрымка людзей у гэтай сапраўды цяжкай жыццёвай сітуацыі. А як адбываецца сакрамент намашчэння хворых? Сакрамент намашчэння хворых ён заўсёды, па-першае, трэба адкуль намашчэнне, да, гэта значыць памазанне. Ёсць спецыяльны алей, які асвячаецца падчас святой імшы хрызма ў вялікі чацверг. Біскуп асвячае алей хворых, алей хрызма, які намашваецца людзі пры хрышчэнні, напрыклад, пры святарскім пасвячэнні, пры біскупскім, пры святарскім, пры біжмаванні, а вось і таксама благаслаўляецца алей хворых. Гэта звычайнае аліўкавае масла, можна сказаць, да, алей звычайны, без ніякіх дадаткаў, таму што, ну, удзяляючы намашчэнне, ну, не павінна быць якісьці іншых. І гэта алей, які благаслаўляецца спецыяльнай малітвай, які спецыяльна асвечаны. Ён благаслаўляецца ў вялікі чацверг, і пазней святары забіраюць, і гэтым алеем намашваецца далоні верніку і намашваецца таксама лоб. Вось. У выпадку святароў намашваем мы другую старону далоні, таму што тут далоні святарскія былі памазаныя алеем хрызма падчас святарскага пасвячэння. Вось. Таму з іншага боку, да. Ну, правілы такія. Вось. І, канешне, заўсёды тое, што казаў, што звязаны сакрамент з пакаяннем, паяднаннем са споведдю, калі чалавек, напрыклад, ужо даўно не быў, ён можа быць у споведдзі з адпушчэннем грахоў. Ёсць спецыяльныя малітвы пазбаўлення розных кар касцёльных, і гэта ўсё складаецца ў такой, ну, невялічкі такі, як бы, ну, абрад, вось, як адбываецца. Ну і, канешне, намашчэнне гэтым алеем. Дзякую вам за адказ. А скажыце, вось зараз, канешне, такі час, калі эпідэмія і ковід, ці ходзяць святары да хаты, ведаючы аб тым, што гэты хворы чалавек, які ўжо знаходзіцца ў такім цяжкім стане, і ён хварэе на ковід? Ну, ведаеце, у маёй практыцы такога не было, я не магу адказаць. Напэўна, ходзяць.
напэўна. То есть пагаджаюцца і ходзяць, так? Так, таму што шмат ведаў, напрыклад, што удзельнічаюць у пахаваннях, напрыклад, святара запрашаюць і ведаюць, што чалавек, напрыклад, памёр ад ковіда, да? І святары едуць. Канешне, безумоўна, тады пальчаткі ўжываюцца, маска, прадугледжваюцца ўсе магчымыя перасцярогі, каб таксама святар не стаў тым, хто пазней будзе заразіцца гэтым вірусам, таму што каб нават не стаў пераносчыкам, таму што святар шмат з кім кантактуе з вернікаў. Напэўна, такія выпадкі таксама ёсць, калі людзі ходзяць святары. Але гэта кожны сам уже для сябе вырашае, так? Я думаю, што святар ён заўсёды будзе. Я не думаю, што хтосьці са святараў скажа, што нешта я не прыйду. Ён падумае, параіцца з іншымі сваімі калегамі і скажа, што мне трэба зрабіць, як мне правільна правесці сакрамент гэты, каб людзей падтрымаць і каб быць з імі. Я не думаю, што хтосьці са святароў скажа, што у вас ковід, выздараўліваць, тады я прыйду. Я думаю, што это апошняе, пра што будзе думаць святар. Дзякуй вам вялікія за вашы адказы. Напэўна, ужо гэта ўсе пытанні, і таму вельмі дзякую вам шчыры, што сёння да нас завіталі на радыё Марыя. Сёння нагадуем вам, што ў нас была тэма гэта сакрамент намашчэння хворых, і ў студыі быў аўтар праграмы ксёндз канонік Юры Санько, пробуш парафіі Святой Тройцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску, а пытанне задавала Надзея Бука. Мы чакаем вашых пытанняў і жадаем усяго самага найлепшага, і дзякуй вялікі яшчэ раз вам за шчырыя адказы, ксёндз Юрый. Дзякуй вялікі таксама, што глядзіце нашыя катэхезы, нашыя размовы, таму што я спадзяюся, што яны, як ужо сказаў на пачатку, дадуць магчымасць нам па-іншаму паглядзець. І вось у выпадку сакраменту намашчэння хворых тут, канешне, хацелася б звярнуцца так ужо напрыканцы да родных і блізкіх. Памятайце, што гэта таксама можа быць цудоўнай магчымасцю, калі мы можам паразмаўляць, асабліва са старэйшым сваёй матуляй, ці татам, ці дзядулей, якія ніколі не былі нават ахрышчаныя, каб да іх прыйшоў святар. Гэта цудоўная магчымасць, каб яны таксама маглі паяднацца. Таму будзьце уважлівымі да сваіх родных і блізкіх і карыстайцеся з тых незвычайных цудоўных магчымасцяў, якія дае нам сам Бог праз устанаўленне сакраментаў, каб мы былі разам, каб мы тварылі адну супольнасць, каб мы развіваліся і каб мы разам крочылі за уваскрослым Хрыстом да гэтай адзінай нашай галоўнай мэты уваскрасення, перамянення і сустрэчы з Богам. Дзякуй, да новых сустрэч, дасылайце свае пытанні. З Богом, дзякуй. Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько.